вечер. А вы моих сяброў не бачили? Ой, калі трэба дапамагаць, яны сваімі справамі заняты. А калі частавацца ці гуляць, о, яны тут як тут. Ой, так. Што яшчэ не прынесла? А, кубачкаў не хапае. Ой, я худенька. Ой, прывітанне ўсім. Ой, які прыгожы букет. Усе колеры восені ў ім. Трэба паставіць яго на самым бачным месцы. Так. О, вось так будзе лепш. Праўда, цяпер я не ўсіх вас бачу. Але нічога, я буду глядзець то так, то гэтак. Вось так буду сядзець і кветкамі любавацца. Добрый вечер, колыханка, зорный вечер, буслик, дзяўчынкі і хлопчыкі. Ух ты, такое каляровае! А водар які, сапраўднае чараўніцтва. Ліначка, прывітанне. А што ты зараз робіш? Ой, я не магу адарвацца ад этой прыгажосці. Табе букет спадабаўся? Ой, вельмі, я надыхацца не магу, гэта ж сапраўдны шэдэўр. І праўда, прыгожы букет. Думаю, што гэта Яна яго прынесла. Яна ў калыханцы за кветкі адказвае і ўвогуле за розную прыгажосць. І столькі колераў, і ўсё такое незвычайнае. Чаму незвычайны? Мне здаецца, што букет звычайны, звычайны прыгожы восеньскі букетик. Не, ты дакраніся да яго, сапраўднае чараўніцтва. Ліначка, а у вас на планеце хіба няма такіх кветак? Няма. Як гэта можна жыць без кветак? У нас, вядома, ёсць касмічныя расліны. Яны свецяцца, пераліваюцца, але вось такіх, якія маюць незвычайны водар, у нас няма. Ой, я нават і здагадацца не мог, што такое можа быць. Можа, буслік, можа. Ліначка, тады я не буду табе перашкаджаць. Ты сядай бліжэй да вазы і любуйся, удыхай. Ай, водар. Дзякуй, так і зраблю. Ой, прывітанне. Сядзяць тут, кветачкі нюхаюць, а свае сяброўцы дапамагчы не могуць. Я ледзь данесла гэтыя кубачкі. Добрый вечер, Яна. Давай я дапамагу. А з нашай касмічнай сяброўкай што? Яна быццам нічога не бачыць і не чуе. З Элінай усё добра. Яна цудоўна бачыць і чуе, проста любуецца, букетам. Ой, мне прыемна гэта чуць. Але хіба яна ніколі кветак не бачыла? Уяві сабе, на яе планеце такіх кветак няма. Яна ніколі не адчувала такога водару. Ой, у гэта цяжка паверыць. Мы павінны дапамагчы нашай сяброўцы. Ой, прабачце. Прывітанне, Яначка. Дзякуй, што прынесла сюды гэты цудоўны букетик. Калі ласка, я вельмі кветкі люблю. І Яна ведае, як іх вырошчваць і даглядаць, каб яны доўга нас сваімі колерамі і водарамі радавалі. Яначка, а ты дазволіш мне ўзяць гэтыя кветачкі з сабой у космас? Я вельмі хачу паказаць іх усім сваім сябрам і абавязкова майму настаўніку Марсу Нептунавічу. Вядома, бяры. Толькі такім прыгожым букет будзе выглядаць усяго некалькі дзён. І я не ведаю, ці будуць у космосе добрыя ўмовы для раслін. Як? Чаму ўсяго некалькі дзён? Таму што ў вазе расліны жывуць усяго некалькі дзён. Даўжэй квітнеюць кветкі на клумбе ці тыя, што растуць у пакойчыку. І вырасціць прыгожыя расліны – гэта цэлая навука. А ты навучыш мяне? Справа непростая, але ты, Ліна, даволі здатная дзяўчынка. Лічу, што ў цябе ўсё атрымаецца. Ты, галоўнае, скажы, з чаго трэба пачаць? Спачатку трэба добра настроіцца. Гэта як? Я ведаю, як настройваюцца спевакі і музыканты. Яны распяваюцца і разыгрываюцца. О, калі трэба, я магу так. Што гэта вы разгалдзеліся? Не трэба так. А як трэба?
З раслінамі трэба быць вельмі паважлівымі, каля іх не крычаць і не тупаюць. Вядуць сябе вельмі ветліва. Усё так. Наша Яна со своими кветками інший раз і розмаўляє, расказвае ім нешта, пытаецца ў іх. І няўжо кветкі адказваюць? Вядома, расліны вельмі любяць, калі з імі размаўляюць, пытаюцца, як настрой, а адказваюць яны прыгожымі кветачкамі. Калі расліна пачынае квітнець, значыць, ёй усё падабаецца. Ну, гэта ўсё я гатова рабіць. А яшчэ хатнія кветкі трэба рэгулярна паліваць чыстай вадзічкай. Ой, хочу кожны дзень удыхаць гэты цудоўны кветкавы водар. Я хочу цябе папярэдзіць, каб з'явіліся кветачкі, трэба добра пастарацца. Ой, а доўга чакаць прыйдзецца? Як у любой справе. Каб атрымаць добры вынік, неабходна спачатку добра папрацаваць, а потым ужо любавацца вынікам намаганняў. Ой, я буду старацца, абяцаю. Іліночка, а давай попросім у Яны насенне моих любимых кветачек. Добра, толькі калі дазволіце, я з сабой яшчэ захаплю гэты букетик. Я вачэй ад яго не магу адарваць. Буслік, дазволім? Вядома, мы ж хочам, каб нашай сяброўцы было прыемна. Ну, а зараз давайте паглядзім цікавы мультик. А зараз час мыць тварыкі ды чысціць зубкі. А потым адразу класціся спаць. Сябры, цікавых сноў! І яскравых, як зоркі. Дабранач! Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы, і буслы ў гняздо схавалі свае доўгія носы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе, на расе потухаюць зоркі з плюшкі. Гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваныя пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха-ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай.